Кніга выхаду, раздзел 4. Адказваючы, сказаў Маісей: «А што, калі не павераць мне і не пачуюць голас мой, але скажуць: Господ не з'явіўся табе?» Сказаў тады ён яму: «Што трымаеш у руцэ сваёй?» Адказаў: «Кій». І сказаў Господ: «Кінь яго на зямлю». Кінуў, і ператварыўся ён у змяю, так, што Маісей пачаў уцякаць. І сказаў Господ: «Выцягні руку сваю і схапі яе, і схапі за хвост яе». Выцягнуў ён руку і схапіў, і ператварылася ў кій. Каб паверылі, кажа, што з'явіўся табе Господ, Бог бацькоў іх, Бог Абрагама, Бог Ізаака і Бог Якуба. І сказаў Господ ізноў: «Пакладзі руку сваю сабе за пазуху». Пасля таго, як ён паклаў руку за пазуху, выняў ён яе пакрытую праказай, быццам снегам. Сказаў ён: «Пакладзі руку сваю сабе за пазуху». Паклаў ён і выняў зноў, і яна была падобная да другой рукі. Калі не павераць, кажа, табе і не паслухаюць слоў першага знака, павераць слову знака наступнага. Бо калі нават двум гэтым знакам не павераць і не пачуюць голас твой, вазьмі ваду з ракі і вылі яе на сухую зямлю, і чтоб не вычарпаў ты з ракі, ператворыцца яно ў кроў. Сказаў Маісей: «Прабач, Господзе, я не красамоўны ад учора і заўчора, і нават ад часу, калі гаворыш з рабом сваім, бо даволі непаваротлівы і марудны язык мой». Сказаў яму Господ: «Хто стварыў вусны чалавека? Або хто зрабіў чалавека нямым або глухім, або відушчым, або сляпым? Ці не я? Дык ідзі, а я буду ў вуснах тваіх і навучу цябе, што гаварыць». А ён адказаў: «Малю цябе, Господі, пашлі іншага, каго маеш паслаць». Угнявіўшыся, сказаў Господ Маісею: «Аарон, брат твой, левіцянін, ведаю, што ён красамоўны. Вось, ён сам выходзіць табе насустрач і бачыць цябе, узвесяліцца ён сэрцам. Гавары з ім і укладвай словы мае ў яго вусны, а я буду ў вуснах тваіх і ў яго вуснах і пакажу вам, што вы павінны рабіць. За цябе ён будзе гаварыць народам, і ён будзе вуснамі тваімі, а ты будзеш яму як Бог. Таксама вазьмі ў руку сваю кій гэты, якім будзеш учыняць знакі». Пайшоў Маісей і вярнуўся да цесця свайго Етры і сказаў яму: «Прашу цябе, пайду я і вярнуся да братоў сваіх у Егіпет, каб паглядзець, ці жывуць яны дагэтуль». Етра сказаў яму: «Ідзі ў супакоі». «Вось, — сказаў Господ Маісею у Мадыяне, — ідзі, вярніся ў Егіпет, бо памерлі ўсе, хто шукаў душу тваю». Узяў Маісей жонку сваю і сыноў сваіх і пасадзіў іх на асла, і вярнуўся ў Егіпет, трымаючы кій Божы ў руцэ сваёй. І калі ён вяртаўся ў Егіпет, сказаў яму Господ: «Глядзі, каб усе знакі, якія змясціў я ў руцэ тваёй, учыніў ты перад фараонам, а я зраблю цвёрдым сэрца яго, і ён не адпусціць народ». І ты скажаш яму: «Гэта, кажа Господ, Ізраіль ёсць сын мой першародны. Я кажу табе: адпусці сына майго, каб ён служыў мне, а калі не хочаш яго адпусціць, то я заб'ю твайго першароднага сына». І калі ён быў у дарозе ў час начлегу, спаткаў яго Господ і хацеў яго забіць. Адразу Сефара ўзяла востры камень і абрэзала крайнюю плоць сына свайго, і дакранулася да ног яго і сказала: «Ты мне жаніх крыві». І адпусціў яго пасля таго, як яна сказала: «Ты жаніх крыві» за абрэзанне. І сказаў Господ Аарону: «Ідзі насустрач Маісею ў пустыню». Ён пайшоў насустрач яму
на гару Божую і пацалаваў яго. І Маісей расказаў Аарону ўсе Господавы словы, з якімі ён яго паслаў, і пра ўсе знакі, якія ён уручыў. І прыйшлі яны разам і сабралі ўсіх старэйшын сыноў Ізраіля. І сказаў Аарон усе словы, якія сказаў Господ Маісею, і учыніў знакі у прысутнасці народа. І паверыў народ, і пачулі, што Господ наведаў сыноў Ізраіля, і што заўважыў смутак іх. І схіліўшыся, яны памаліліся.